Даліны ракі асцёру ў клімаскім рае прызнана водна балотным заказнікам мясцовага значэння. Рашэнне было прынята ў межах выканання дзяржаўнай праграмы развіцця тэрыторыі, якія знаходзяцца пад асаблівай ахховай. Плоша заказніка больш за тысяч гектараў. Падрабязнасці глядзіце ў наступным сюжэце. Вонабалотны заказнік даліна ракіасцёр пачынаецца ад мяжы расйскай Федэрацыі. Яго працягласць у клімавіцкім раёне 46 па кіламетраў. Тэрыторыя заказніка мяжуе з крычарскім раам. На тэрыторыі заказніка загістрлена 5 відаў краснакніжных пціц это выпь, малая, белласпінны дзяцел, карасцель, зімародак, абыкновенный і чорны коршн. Заказнік знаходзіцца ў экалагічна чыстым месцы. У даліне асцёра няма прамысловых прадпрыемстваў, няшмат сельскагаспадарчых аб'ектаў, як на тэрыторыі рассіі, так і беларусі. З моманту атрымання новага статусу на тэрыторыі заказніка забаронена гаспадарчая дзейнасць. Тут нельга паркаваць аўто і разводзіць вогнішчы, толькі культурна адпачываць. Ірынна-брадзелоўская віталь Алексейнка навіны рэгіёна.